Рэжым Лукашэнкі мала таго, што сам з'яўляецца тэрарыстычным, дык яшчэ і іншых тэрарыстаў падтрымлівае. Чаму лукашысты ўхваляюць дзеянні Хамас? Што агульнага ў расійскіх прапагандыстаў і заходніх левых палітыкаў? І які шайтан хаваецца за двудушнымі заклікамі аб міры? Паважанае спадарства, добры вечар. Вы глядзіце ток-шоу «План Б», з вамі Зміцер Міцкевич. Тэрарызм пад крамлёўскімі купаламі. У час, калі свет афіцыйна прызнае Хамас тэрарыстамі, Расія кажа, што, цытата, падтрымлівае сувязь з усімі бакамі канфлікту. Хлусня: з Палестынаю так. З Ізраілем больш не. Пуцін увогуле некалькі дзён вагаўся, на чый бок стаць. Нарэшце выказаўся на энергетычным форуме. Детей, женщин оставьте в покое. Чуць такое ад Пуціна, вядома, не тое каб дзіўна, але парадаксальна з улікам таго, што ягоная армія робіць ва Ўкраіне. Вось гэты каментар першы 7 кастрычніка, дня, калі Хамас напаў на Ізраіль. Гэтыя словы ён збіраў 4 дні. Праз тыдзень на прэс-канферэнцыі ў Кітаі рыторыка была ўжо значна больш празрыстая. Мы всегда выступали за создание палестинского государства, самостоятельного, суверенного, со столицей в Иерусалиме на Восточном. Но об этом мы говорим давно, международное сообщество говорит об этом давно, начиная с 1948 года. Цікава, ці казаў гэтае ж прэм'еру Ізраілю Нетаньягу, з якім да падзеяў яго звязвалі цёплыя стасункі. Прычым настолькі, што ў Ізраілі гэта выклікала шматтысячныя пратэсты. З першых нясмелых выказванняў Пяскова відаць, як вагаўся Крэмль, падтрымліваць ці не падтрымліваць адкрыта баевікоў. У нас давние исторические связи с палестинцами. Мы продолжаем наши контакты. Действительно, речь идет о контактах на разных, в том числе и на высоком уровне. Но одновременно с этим у нас есть еще и наши отношения с государством Израиль. Але ж тэрарыстычны свет перамог, Хамас аказаўся мацней, прынамсі для Пуціна і такіх жа, як ён, ізгояў. Мы полностью поддерживаем действия Палестины, потому что их земли забрали в свое время Израиль и держали, держат их в изоляции. Накал страстей в информационной войне на Ближнем Востоке ничуть не меньше, чем, собственно, на поле боевых действий. У расійскага тэлебачання цяпер паболела працы абясцэньваць не толькі Ўкраіну, але цяпер яшчэ і Ізраіль. У палітычным шоу на НТВ «Место встречи» інфармацыю пра забойства дзяцей баевікамі Хамасу назвалі фэйкамі і параўналі з забойствам мірных жыхароў у Бучы. То бок абедзве трагедыі расійская прапаганда цынічна называе інсцэнізацыямі. Прапаганда Лукашэнкі слова ў слова паўтарае расійскіх калегаў. Яны без разбору мяшаюць амерыканскую, ізраільскую ды украінскую павесткі, ствараюць вось зла, як кажуць. Асабліва смешныя асобныя перформансы, як «Мінская праўда», якая апублікавала калонку прапагандыста каналу Раша Today Ігара Молатава, дзе ён павіншаваў тэрарыстаў з перамогаю. Гэта я раіў узарваць ядравую бомбу над Сібір'ю. Прашу прабачэння. Трэба ўзарваць над Ізраілем. Перамога Палестыны на акупаваных тэрыторыях — гэта перамога Масквы і Менску. Дарэчы, сам Лукашэнка беспасрэдна пра напад Хамасу ніяк не выказаўся. Але ягоная сустрэча з віцэ-прэзідэнтам Ірану яскрава падкрэслівае пазіцыю дыктатара. Мала таго, што Іран адкрыта падтрымаў агрэсію Хамасу, дык ёсць імавернасць, што менавіта вагнераўцы бралі ўдзел у рыхтаванні тэрарыстаў. І гэтую надзвычай актуальную тэму разам з намі сёння будуць абмяркоўваць нашыя госці. Кандыдат гістарычных навук Евген Красулін. Добры вечар. Вечар добры. Эксперт па пытаннях міжнароднай бяспекі Раман Кавальчук. Вітаю присутних і наших глядачів. Блогерка Аляксандра Ханевіч. Грамадскі актывіст Вульф Гурвіч. На сувязі з намі таксама праз Zoom блогерка Раяна Вольга Чарных. І моя цудоўная сувядучая Вольга Староста. Добрый вечер. Спадар Яўген, як думаеце, чаму прапаганда Лукашэнкі так адкрыта топіць за тэрарыстаў, пры тым, што іх гаспадар сам памоўквае? Ну, я б не казаў, што яна так адкрыта топіць за тэрарыстаў, бо ўсё ж такі кейс з «Мінскай праўдай» — гэта асобны кейс. Больш каб такіх вось прарываў падсвядомасці на, скажем, старонках афіцыйнай прэсы ну, я такога не сустракаў прынамсі. Тут, безумоўна, вось менавіта падсвядомасць прысутнічала, яны агучылі тое, што яны хацелі агучыць. Тое, магчыма, што яны вось, ну, сапраўды чакалі будзе ўхваленне ад іхняга верхоўнага боса. Но у боса, зразумела, не тая сітуацыя, каб выходзіць у контры з Ізраілем, бо і так сітуацыя для яго ахавая, і тут трэба, ну, хоць чапляцца за гэты халодны нейтралітэт, які быў паміж рэжымам Беларусі і Ізраілем, і не парушыць вось гэты карткавы дамок, бо там толькі дунь. Но, падобна, па тых рэакцыях, якія даносяцца з Ізраілю, дунула. І далейшыя адносіны яны так будуць пад вялікім пытаннем. Па меншай меры, зноўку халодны нейтралітэт можа змяніць сваю афарбоўку. Дарэчы, цікава тое, што вось такі рэзкі — гэта, верагодна, адзіны выпадак, але на самой справе рыторыка вось ўсё ж такі хутчэй в той бок скіраваныя. Вось тыя ж самыя заявы пра ізраільскую ваеншчыну і гэтак далей, всё гэта ў лукашыстаў прысутнічала. Мне вось у спадара Рамана хочацца запытацца: як думаеце, гэтая рыторыка у іх ад чыстага сэрца альбо гэта ўсё ж такі нейкі загад? Ці зноў жа, можа быць, гэта сведчанне працы тых же самых крамлёўскіх спецыялістаў альбо проста іх капіраванне? Я тут бачу, па-першае, што у Лукашэнкі няма нічога супольнага з еўрапейскімі левымі палітыкамі, якія ў першую чаргу дбаюць пра інтарэсы свайго электарату альбо намагаюцца сваімі дзеяннямі пашырыць колькасць сваіх выбаршчыкаў. У Лукашэнкі іншыя задачы, і Лукашэнка у сваёй палітыцы на Блізкім Усходзе арыентуецца з аднаго боку на інтарэсы Кітаю і Ірану, і з другого боку трэба узгадаць, што дачыненне рэжыму з урадам дзяржавы Ізраіль традыцыйна добрыя. Яшчэ ў 2008 годзе, калі ў Беларусі ўжо былі палітвязні, кандыдат у прэзідэнты быў палітвязнем, прыязджаў віцэ-прэм'ер Ізраіля у Беларусь Авігдор Ліберман, былі бізнесовыя дачыненні эліты рэжыму, і некаторыя з грамадзянаў Ізраілю уваходзяць і дагэтуль, мабыць, у сотню найбагацейшых людзей Беларусі. Вольга, а як вы ацэніце рыторыку расійскай прапаганды ў дачыненні да вось гэтага канфлікта і гэтай вайны, якую мы зараз назіраем на Блізкім Усходзе? Ну, послушайте, для меня совершенно очевидно, что и российский президент, и белорусский президент готовы поддержать хоть черта лысого. Главное, чтобы это было в пику Соединенным Штатам, которые, как известно, наиболее активно поддерживают Украину. И тут для меня такой, знаете, легкий когнитивный диссонанс, потому что, по большому счету, и палестинцы, я сейчас не говорю про Хамас, потому что эта риторика о том, что борьба Израиля — это борьба с Хамасом, она в корне неверная, к сожалению, потому что на западном берегу реки Иордан Хамаса нет, там есть Фатх, который в свое время воевал с Хамасом из-за несогласия с их методами ведения сопротивления. Так вот, в принципе, все действия и белорусского президента, и российского президента направлены на то, чтобы в очередной раз сделать что-то в пику Соединенным Штатам и их союзникам. И если бы Соединенные Штаты на данный момент сказали: «Все, ребята, баста, хватит убивать гражданских палестинцев, давайте будем решать вопрос», и Путин, и Лукашенко тут же в воздухе бы переобулись и сделали бы наоборот, и их риторика изменилась бы на 180 градусов. По-моему, это совершенно очевидно. И, ну, мне непонятно, почему этого не видят остальные. Что касается вашей подводки, особенно в части, где президент Путин говорит о поддержке палестинского народа там и так далее, опять же, не понимаю комментария, почему говорится о поддержке террористов. Да? Хамас – это сектор Газа. Это 365 квадратных километров всего. Западный берег реки Иордан – это Фатх, партия, которая очень долгое время стоит в оппозиции Хамас. Напомню про гражданскую войну между ними. Соответственно, ну, тут в корне неверно все сводить к борьбе с терроризмом. И всех тех, кто просит не убивать мирных палестинцев, на мой взгляд, очень неправильно приписывать к террористам, потому что, в частности, Египет, где я живу, да, египетское правительство, у них есть свои политические интересы не поддерживать Хамас, потому что это ответвление, военизированное ответвление Братьев-мусульман, организация, которая запрещена в Египте, в Саудовской Аравии, в Арабских Эмиратах, в Бахрейне, в Омане. Тем не менее, они поддерживают простой палестинский народ. И для них то, что происходит сейчас в секторе Газа, это логическое продолжение войны, которая тянется уже долгие годы между Израилем и палестинцами. Войны на выживание, да, такого геноцида, на избавление от палестинского народа территории современного Израиля. Вот и все. Вот гэта вельмі цікава, то бок, а значыцца, улюлюкал тэрарыстам Хамас, которые везлі палонных, ну, то бок і падтрымліваў гэта все не просты палестынскі народ, гэта, напэўна, рэптылоіды. Ну, послушайте, я вам могу привести десятки израильских блогеров, которые в Инстаграм активно издеваются над матерями, которые потеряли своих детей. Да? Известная блогерша, сейчас не вспомню ее имени совершенно, она просто издевательский ролик запускает в Инстаграм о том, как матери палестинские, которые хоронят своих детей, да, отцы, которые хоронят целые семьи, дети, которые хоронят семьи по 13 человек, они на самом деле разыгрывают спектакль. И тут же приходит такой моральный авторитет, да, Александр Роднянский, в своих комментариях повторяет то же самое. «Я не верю хамасовским постановкам». Серьезно? Про постановки мы уже где-то слышали, про постановки, например, в Буче, да? И тут же вы упоминаете про 40 младенцев обезглавленных. Информация, которая была уже опровергнута, официально. Слухайте, ведаеце, тут, мне здаецца, мы пераходзім в пытанне веру не веру, да, вот в такую вот гульню. То бок ёсць факты, і мне здаецца, пакуль гэтых фактаў хапае. Я вось просто па твары спадара Вульфа бачыў, што яму ёсць што сказаць по гэтым пытанням. Вы говорите, идет подавление израильтянами палестинцев с 48 года. А что случилось в 48 году? Что произошло именно? Гораздо раньше 48 года. Секундочку. В 48 году было принято решение не об образовании Израиля, а об образовании двух государств. Напомнить мне, почему второе не образовалось. И что произошло на следующий день после провозглашения государства Израиль. Напомните или я напомню? Я вам напомню. Я вам напомню с большим удовольствием. Я вам напомню еще гораздо раньше, со времен первой, второй и третьей алии, когда израильские, ну, то есть евреи этнические, нарушая условия британских властей, которые имели мандат на Палестину на тот момент, увеличивали свое население кратно. То есть нелегальных иммигрантов, этнических евреев, было огромное количество. И в тот момент, Это правда. Естественно, у арабских государств возникло сомнение и возникли какие-то опасения, и они напали на Израиль. Более того, они провалились. И провалились по совершенно понятной причине. Они сами не могли между собой договориться, что им надо. И это была их большая ошибка. У них у самих было огромное количество политических разногласий. Им нужно было разделить Палестину между собой, между своими сферами влияния. И это была их ошибка. Это была их большая ошибка. И мы эту ошибку сейчас, ну, видим ее последствия этой ошибки. Мы видим последствия этой ошибки. Ошибка была в том, что они отказались создавать государство. А разногласия появились потом. Пять государств, армии пяти государств, включая Ирак, Ливан, Сирия, Иордания, Египет, против кучки евреев, у которых самое тяжелое оружие было самодельная одна пушка вот такого калибра. Все. Ни танков, да, не было ни танков, ни авиации. Что там было у них, не знаю. Потом появилось. Но они же... Ну да. Вот. Что было после этой войны 1948 года? Под чьей юрисдикцией был Западный берег? Под чьей юрисдикцией был сектор Газа? Там был Израиль? Не было там Израиля. Послушайте, вы сейчас, знаете, вот это называется подмена понятий. Опять же, сделаю отсылку к прекрасному Я посту назвал Александра факты, Роднянского, под где чьей юрисдикцией были эти территории. Можете ответить? Западный берег реки Иордан был под Иорданией, собственно, а сектор Газа под Египтом. Но я напомню вам, что Египет в то время был под британским протекторатом, то есть фактически британской колонией, так, на секундочку. Так теперь у меня к вам вопрос есть. Вы говорите, что пять стран, и вот это вот, знаете, подмена понятий меня вообще восхищает. Пять Вы стран. Сами их назвали странами. Хорошо, еще раз дайте мне задать вопрос. Пять стран напали на бедный несчастный Израиль. Это было, с моей точки зрения, их ошибкой. Почему? Потому что после Второй мировой войны у них у самих было огромное количество разных неразрешенных политических, этнических, социальных, общественных проблем. Они сами были развалены, и какое количество военизированных единиц вступили в эту армию, если, ну, поинтересоваться, то это будет просто смешно, о чем тут вообще речь идет. В то же время и евреи, которые воевали за Израиль, они проходили подготовку у британцев, они проходили подготовку у французов, потому что они были обучены воевать и принимали участие во Второй мировой войне. Да, поэтому Кстати, арабы говорить тоже. Про такую огромную разницу сил, знаете, это вот говорить то же самое, что против маленького 93-миллионного Израиля Сейчас мы сейчас не будем выступает взвешивать, огромное окей. сообщество мусульман, 1,8 миллиардов. Каким образом выступает? И в то время, знаете, Я не в то называл время, эти цифры, когда это вы назвали эту цифру, но цифра правильная. Цифры какие? Что против 93-миллионного Израиля Проста выступает адчуванне, один, што там, Facebook ой, выйшаў 8 миллиардов у рэал. мусульман? Так, пачакайце. Евреи воевали во Второй мировой войне. Кто мешал арабам воевать? Так я вам скажу, более того, арабы Арабы воевали. тоже воевали А, во Второй дайте мировой войне. закончить хоть что-нибудь. А арабы тоже воевали во Второй мировой войне, только с другой стороны. Был легион СС, и вы это знаете. Мусульманский. Вы это знаете. Вы это точно знаете. Гістарычныя спрэчкі — гэта, канешне, адна гісторыя, але мы зараз тут разбіраемся з канкрэтным кейсам, і мне здаецца, ну, всім відавочна, хто прыйшоў і пачаў адразаць галовы. Мы можам доўга спрачацца пра нейкія там гістарычныя перыпетыі, але, ну, вот ёсць простыя канкрэтныя факты. І вот мне хочацца ў спадарыні Александры запытаць, якая была вот там непасрэдна на месцы падзей, калі всё гэта пачалося. Як вам цяпер всё гэтае чуць? Ну, я далека от политики, и поэтому что видела, то и могу сказать. Я 6 лет тому назад впервые была в Израиле. Я полюбила Израиль. А в этом году третий раз я полюбила израильтян. Когда я увидела, как они защищают свои семьи, свои дома и свою землю. И настолько сплоченной нации, наверное, нет. И вдруг я вспомнила свою свекровь, которая когда-то говорила о евреях. У нас в Гродно была там целая улица торговцев. И она говорила, что самые добрые люди, так это были евреи. Вы прымалі ўдзел в нейкім валанцёрскім руху, я чуў, то бок вы Прымала. там дапамагалі Один день. першы час. Один день. Я была, не доехали мы до сектора Газа 5 километров, и нас развернули. Мы подвозили одного паренька, который только пришел из армии, отслужив уже, молоденький, красивенький, и уехал отдохнуть в Тайвань. И тут началась война. На второй день он тут же возвращается и уже звонит оттуда и говорит своему командиру части: «Я еду». Командир говорит: «Не надо пока еще, не надо, ну отдохни». Нет, он приехал тут же. И так возвращались евреи, которые уехали 20-25 лет тому назад в Соединенные Штаты, в Канаду, люди, которым по 40, до 65 лет, они возвращались, чтобы защищать свою родину, чтобы свою землю, которую как бы было признано, да, в 48 году. А что, не хочу обижать ни мусульман, никого, но кто заходит в чужой дом и творит безобразие, это бандиты. А тем более Хамас, он признан всеми террористической организацией, так скажем. Ну, а те, кто поддерживают, я считаю, что Лукашенко, что Путин, те же террористы. Больше ничего не могу сказать. Спадар Евген, проста тут зноў жа вяртаючыся да пытання Лукашэнкі і Пуціна. Вам здаецца, чаму вось ад іх гэта ідзе? Бо ў мяне складваецца ўражанне, што гэта нават не палітыка ці ідэалогія, а такі пячорны антысемітызм. Вось у аднаго калгасны, а ў другога КГБшны. Ну, я б казаў, што тут спалучэнне фактараў. І антысемітызм прысутнічае, безумоўна, традыцыйны, мы памятаем, ну, я бачу тут у людзей старэйшае пакаленне, я думаю, памятаюць, што за савецкім часам антысемітызм, уласна кажучы, нікуды не падзяваўся. Ён прысутнічаў, ён гучаў у 90-х годах і даволі моцна гучаў і ў дзейнасці разнастайных, у тым ліку і беларускіх таварышаў, там кшталту Бегуна такога, хто зноўку памятае. І калі казаць пра цяперашнія падзеі, тут спалучаецца так, безумоўна, вось гэты настрой, які там выхоўваўся, прысутнічаў, сидзеў недзе ў цёмных закуточках душаў. І плюс тое, што адбываецца, ну, уласна кажучы, па факце, вот, па канцэпцыі, так, гэта буза. Гэта буза, гэта парушэнне парадку, гэта, уласна кажучы, моцны плевок ці нават выспятак заходняму, скажем так, не толькі эстэблішменту, заходняй вось мадэлі свету і разумення гэтага свету. Вось разбурыць гэта ўсё, нанесці максімум укусаў, можа, дробных недзе. Пажадана, канешне, вялікіх, каб вось пуста ім усім было у тым самым Вашынгтоне, у Бруселі і гэтак далей, і ўсім англасаксам. Но у той жа час, уласна кажучы, я не думаю, што там нейкая роля Расеі была вось у гэтых дзеяннях. Расея і Пуцін дзейнічаюць вельмі так каўзальна, вось яны карыстаюцца выпадкам. Узнікла недзе буза, яна магла зноўку, Хамас мог пачаць сваю атаку нават самастойна і нават без указкі там накіравання з Ірану. Гэта цалкам хлопчыкі сабе на розуме, яны могуць дзейнічаць як заўгодна. У іх адна цэль — гэта знішчыць Ізраіль. Тое, што, уласна кажучы, у першую чаргу і не дае дасягнуць вось, ну, хоць нейкіх дамоўленасцяў больш-менш працоўных на Блізкім Усходзе, у прыватнасці ў Палестыне ў той жа. Бо з Фатхам, памятаем, цудоўна было дамоўлена. Я там чую, ўжо Раяна на іголках сядзіць, каб выказацца, но ўсё ж таки працягну. І вось з Махмудам Абасам дамоўленасці былі, як было сказано, так, быў канфлікт паміж Фатхам і Хамасам. Но ўсё ж таки Махмуд Аббас, дарэчы, з мацнейшымі сувязямі з Расеяй. Нагадаю вам, ён там вучыўся, ён там абараняў дысертацыю на цікавую тэму, у нас тут пра легіёны СС, так, была гаворка. Яго тэма дысертацыі — сувязі нацызма з сіянізмам. Праўда, тэкст гэтай дысертацыі так ніхто не бачыў на ўласныя вочы, не бачылі, канешне, людзі. Гэта 82 год, калі ён абараняўся ў Маскве. Но з таго часу вось хацелі здабыць доступ да гэтага тэксту, вось мой доступ адразу, вось, маю дысертацыю выкінулі адразу ў доступ. А вось дысертацыя Махмуда Аббаса, яна так зачынена. Вось. Нават цікава пагледзець, а што гэты чалавек накапаў там пра сувязі сіянізма і нацызму. Вось. І тут зноўку, калі вяртацца да матывацыі, пазіцыяў Лукашэнкі і Пуціна, у першую чаргу іхні інтарэс вось у гэтай бузе, што супер, яшчэ адзін крок да глобальнага канфлікту. А глобальны канфлікт — гэта, уласна кажучы, вось калі пагледзець, а што яны стратэгічна могуць сабе прыдумаць? Вось якая перспектыва развіцця пуцінскай Расіі і лукашысцкага рэжыму? Вось што далей? Якую светлую будучыню яны нават сабе ўяўляюць? Вось мне пры ўсёй сваёй фантазіі, багатай досыць, Я не магу гэтага ўявіць. Спадар Раман, пытанне такога характару: наколькі вось гэты цяпер расклад такі можа змяніць палітычную пазіцыю Ізраіля, які вот раней нармальна ручкаўся з Пуціным, з Лукашэнкам, ну і ўвогуле нейкім чынам не звяртаў увагу нават на тое, што адбываецца ва Ўкраіне? Ізраіль будзе шукаць падтрымкі з усіх бакоў. У першую чаргу Ізраіль можа спадзявацца на падтрымку Злучаных Штатаў Амерыкі, і гэта відавочна, але наўрад ці Ізраіль будзе адмаўляцца ад падтрымкі з боку Расіі. Іншая справа, што у Расіі няма зараз тэхнічных здольнасцяў, таму што Расія сама шукае магчымасці, як працягваць вайскова-прамысловую вытворчасць для вядзення вайны з Украінай. Таму нават калі б у Пуціна было жаданне накіраваць нейкую дапамогу Ізраілю, гэта на сённяшні дзень вельмі малаверагодна. Спадар Вульф, скажыце, калі ласка, вот калі вы бачылі, як Пуцін ручкаецца з Нетаньяху, як у іх там вот стасункі нармальна, вы не адчувалі пэўнага кшталту здраду, да, вот з боку ізраільскага палітыкуму? Ну што гэта такое? То бок, здавалася б, усім зразумела, што адбываецца, а тут, ну, вось такія падзеі. Можа быць, гэта рэальна цяпер прывядзе іх в прытомнасць? Израиль всегда смотрит свои интересы. И Израиль знает, сколько евреев живет в России. И не иметь это в виду он не имеет права. Тем более, зная, что такое Россия и насколько это правовое государство. Поэтому это всегда учитывается. Это во-первых. Но я не согласен сейчас вот со сказанным. Больше, я думаю, после этих событий и после реакции России, такой, какая она была, искать какой-то поддержки в России точно не будет. Один из депутатов Кнессета именно от правящей партии, и который, ну, в верхушке этой партии, по всему интернету гуляет его интервью, и он обращался именно к России. «Вы думаете, мы не знаем? Вы думаете, что мы забыли? Мы расправимся Хамасом, чьи уши там торчат за Хамасом. И мы покончим с Хамасом, мы все вам напомним». Это он обращался к России и лично к Путину. Так что настроение в Израиле. Конечно, Беньямин Нетаньяху, как вы сказали про другого человека, безусловно, оппортунист. И он ищет, конечно, все, что полезно для Израиля, но никогда не забывает про себя. Это, к сожалению, такой факт мы имеем такого. Так что я думаю, что взаимоотношения Израиля и России претерпят сильные изменения, кардинальные. Яўген, у вас не складваецца ўражанне, што цяпер мы бачым такое своеасаблівае фармаванне осі зла? Да, вот, Расійская Федэрацыя, Іран, Хамас, КНДР і рэжым Лукашэнкі там. Таму што, ну, мне здаецца, всім відавочна, ну бо як можна падтрымліваць дзеянні ўсіх дадзеных дзяржаў і фармаванняў? Мне падалося, гэта ўжо гады два, як пра гэта размовы ідуць, калі не болей, пра фармаванне гэтай восі зла. Но зноўку я б не ўключаў сюды Лукашэнку, бо ў мяне моцныя сумненні ў ягонай суб'ектнасці. Гэта зразумела, прычэпам ідзе. Ну вось прычэпам так ідзе. Дарэчы, чамусьці ніхто не прыгадаў з гэтай нагоды папярэднюю гісторыю Хамаса з Лукашэнкам. Ніхто не памятае травень 21 году, пасадку самалёта, каго абвінавацілі, на што Хамас просто абурыўся, што гэта за дзікунства было. Ну, вось, што, дарэчы, даказвае, ну, так сведчыць, скажем, што у Лукашэнкі ніякіх сувязяў асаблівых з Хамасам там і няма. Як, уласна кажучы, і Расія наўрад ці мае вялікі ўплыў на гэтую арганізацыю. Ну а што тычыцца арганізацыі, вось фармавання гэтай восі зла, ну вось тую краіну, якую звычайна абвінавачваюць ва ўтварэнні і, скажем так, патранажы над гэтым усім, Кітай. Ён у апошнюю чаргу зацікаўлены ва ўтварэнні такой восі. Ён, канешне, зацікаўлены ва ўтварэнні шырокай групы падтрымкі. Но пажадана, каб гэтая група падтрымкі была у добрай вопратцы, добра пахла, добра сабе паводзіла і пажадана, каб рукі не былі па локаць у крыві. І мела шмат грошай. А вось грошы гэта, скажем, ёсць у Еўропы і у Амерыкі. Таму Кітай вельмі зацікаўлены, каб ягоная група падтрымкі выглядала ў вачох Еўропы і Амерыкі прыстойна і рэспектабельна. Бо гэтыя грошы, якія вось ужо падносяць да кітайскіх, скажем так, закрамоў, каб яны раптам не згарнуліся і не абралі нейкі іншы накірунак. Спадар Раман, а Лукашэнка тады атрымліваецца ў гэтай фармацыі што сабе роль генерала Франка такога умоўнага прыдумаў, да, маўляў, і пакарыстацца сітуацыяй, а пасля і адказнасці пазбегнуць? Наколькі вось цяпер пры такім узроўні накалу можа атрымацца прапетляць? Мне здаецца, што на лёс Лукашэнкі і на лёс рэжыму непасрэднага ўплыву канфлікт вакол Палестыны мець не будзе. І у першую чаргу Кітай зацікаўлены у тым, каб уцягнуць Злучаныя Штаты Амерыкі ў чарговую вайну на Блізкім Усходзе, каб яшчэ больш аслабіць увесь блок НАТО і зацягнуць яго якамага даўжэй у канфлікт з Расеяй, ваенны канфлікт, і тады атрымаць перавагу у інда-ціхаакеанскім рэгіёне, дзе Кітай мае свае нацыянальныя інтарэсы і адкрыта іх выяўляе. Вось зла тут, на мой погляд, гэта Кітай, але ў адкрытую выкарыстоўваецца Расея, Іран і выкарыстоўваюцца сітуацыі, якія мы назіраем у Палестыне. Вольга, скажыце, калі ласка, наколькі расійскі ўплыў бачны на сітуацыю ў рэгіёне вось менавіта адтуль, дзе вы зараз знаходзіцеся, у прыватнасці в Егіпце, наколькі ўвогуле гэта абмяркоўваецца і гэтая роля зараз важна? Но для египтян, в частности, сейчас не имеет вообще ничего значения, кроме того, чтобы перестали убивать людей гражданских. Да? Единственное, что имеет значение для египтян, это чтобы перестали убивать гражданских людей, число смертей которых превысило уже 5000 7 октября. Что касается политики непосредственно Египта, то она довольно-таки последовательная с начала войны в Украине. Египет не выступает ни на чьей стороне и максимально старается придерживаться нейтралитета, потому что у Египта вполне понятный экономический интерес и в сотрудничестве с Россией, в сотрудничестве с Украиной. И у нас довольно-таки тяжелый экономический и социальный кризис уже вот последний буквально год. Поэтому власти местные не могут себе позволить вступить ни в какой конфликт, потому что последствия его могут быть плачевны для самой страны. Соответственно, ни о какой поддержке ни одной из сторон, кроме гражданских палестинцев, я подчеркну это еще раз, гражданских людей, которые гибнут в этом конфликте в огромных количествах. Это больше 2000 детей 7 октября на западном берегу реки Иордан, где нет Хамаса, напомню, это 30 детей. И всего 96 человек погибли 7 октября. Вот только это волнует египтян. Только это. Именно поэтому египтяне прикладывают все возможные усилия, чтобы Рафах продолжал быть открытым. Хотя мировые СМИ почему-то утверждают, что это инициатива Египта не пропускать грузовики, знаете ли, с гуманитарной помощью на сторону Палестины. Но нет, друзья мои, к сожалению, это израильское решение. И поскольку Израиль не контролирует этот пограничный переход, это единственный пограничный переход, который не контролирует, собственно, Израиль. Что они сделали неделю назад? Они бомбанули там рядышком авиаудар, а буквально вот на днях случайно выстрелил танк. Случайно. Знаете ли, в украинско-российском конфликте тоже происходило очень много странных случайностей. Да? Но тут же нужно показать, кто здесь папа. Вот и все. Поэтому для нас здесь важно, конечно, жизни палестинцев. Возникает, естественно, резонный вопрос, почему же Египет не принимает палестинских беженцев, правда? Почему сейчас палестинским беженцам запрещено переходить границу? Ну, тут уже Другие причины, это, наверное, другая тема для разговора, но довольно Не, а большое вот цікава, ну як это? То бок, з аднаго боку, проста мне здаецца, тут нейкая, ну, Есть три крыху логіка причины на это. парушана. Есть три основные причины на это. Первая причина – это серьезный экономический кризис. Египет на данный момент принимает беженцев из Судана. В Судане идет гражданская война. И огромное количество беженцев хлынуло на территорию Египта. Власти просто не справляются на данный момент с таким большим потоком мигрантов. Это первая причина. Вторая причина – это, естественно, свои внутренние конфликты и междоусобицы. Если вы в курсе, то на севере Синая до сих пор идет борьба с ИГИЛом, не прекращается контртеррористическая операция уже там очень долгие годы. Соответственно, знаете ли, не хочется, чтобы вот на эту почву, значит, игиловскую и вот эту вот всю историю, значит, с спецоперацией еще ложились разбитые судьбы, собственно, людей. Да? Ну и третья причина. Есть идея у израильского правительства выселить просто палестинцев на территорию Синая. Они говорят: «Ребят, давайте дуйте-ка в Синай, мы сейчас вам отстроим Газу, и все будет хорошо, вы вернетесь в свои дома». Ну, кто-нибудь в это серьезно верит? Сама Палестина на 70% состоит из беженцев, которые в свое время спасали свои жизни и ехали вот, собственно, в сектор Газа. И до сих пор они не могут вернуться в свои дома. Да? Палестинцы на западном берегу реки Иордан прекрасно помнят 2021 год и Шейх Джарах, когда крестьян просто выселяли из их домов и никогда им больше не дали вернуться. Там нет Хамас. Да? Поэтому, ну, верить в это ни у кого оснований нет, ни у палестинцев, ни у египтян. При этом огромное количество палестинских беженцев, да, там еще со времен Накбы, они живут в Египте. Они живут в Египте, они живут в Иордании, они живут в Ливане. 5 миллионов палестинцев живут в лагерях беженцев, чтобы вы понимали, вне страны. Притом живут они там третье поколение. А сколько было беженцев из тех вот перечисленных вами стран и соседних стран евреев? И как вы думаете, сколько было? И как вы думаете, какая часть из них до сих пор получает пособие беженца? Вы, к сожалению, Я, к сожалению, секундочку, вопрос риторический. Вы говорили очень много. Нет, не риторический. Риторический. Ноль. Могу вам сразу ответить. Ноль. И давным-давно они не имели статус беженца в своей родной стране среди своего народа. Ни одной секунды вообще. Это первое. Второе. Насчет того, что это неправда, что это Египет не пускал гуманитарную помощь, а это Израиль там стрелял. Что-нибудь серьезнее придумайте. Да, танк выстрелил, да, выяснили. И у египетской ни армии, ни руководства политического нету вопросов и сомнений, что это было. Бывает, бывает. Да. А то, что из самолета разбомбили автомобиль Хамаса, так это, сколько я знаю, на территории Газа все-таки было. Рядом с пропускным пунктом, но на территории Газа. Теперь мне скажите, 30 лет снабжают Газу, а нет, может, не 30 лет, больше, и водой, и электричеством, и всем остальным Израиль, но не Египет. И если А кто должен снабжать гетто? Расскажите мне, пожалуйста. Кто должен снабжать гетто, которое они сами А организовали? почему бы не помочь, если им там так плохо, и их так притесняет Израиль, почему бы не помочь? Просто из Что значит не помочь? Ну, что значит не помочь? Каким образом? Расскажите мне, пожалуйста. Каким образом обычно помогают? Ну, каким? Ну, каким? Приведите Хлеба дают, пример. мясо дают, денег дают, воды Думаете, дают, не дают? лекарства. Думаете, не дают? Я не думаю, я не слышал об этом. Но если вы не слышали, это не значит, что не дают. Это значит, что вы просто не осведомлены. Окей, хороший ответ. А вы осведомлены? Осведомлена. Окей. Вы сказали, что вот есть террористы Хамас, а Фатх, вот ведь совсем не террористы. Ну, во-первых, еще какие террористы были с самого начала, потом перестали. Окей. И в их программе уничтожение государства Израиль исчезло не так давно. Но дело в том, что Фатх, конкурент Хамаса, держится, и Махмуд Аббас держится на своем месте, в своем кресле, только благодаря Израилю. Если бы не Израиль, то этот же Хамас уже давно бы правил бы и на западном берегу. И вы это точно знаете. И Какой героизм! Израиль всегда борется с террористами. Это не конфликт евреев с мусульманами и не конфликт евреев с арабами. 2 миллиона арабов, живущих граждан Израиля 2 миллиона. Абсолютное большинство поддерживает Израиль, абсолютное большинство. И немалая часть из них с оружием в руках борется с Хамасом и с террористами. Але, паважанае спадарства, меркаванне беларускай грамадскасці істотна адрозніваецца ад лукашысцкага наратыву. Мы правялі апытанку сярод нашых чытачоў і высветлілі, на чыім баку яны выступаюць у дадзеным канфлікце, з кім яны больш салідарныя. Давайте-ка паглядзім. Але што цікава, нашыя калегі з расейскамоўнага праекту «Вот так» таксама правялі сваю апытанку, і давайте паглядзім, якія вынікі атрымаліся у іх, у праекта, асноўную аўдыторыю якога складаюць расейцы. Спадарства, ну гэта толькі лічбы, таму хачу запытацца вашага меркавання. На чыім вы баку, з кім вы салідарныя і чаму? Я солідарны адназначна з Ізраілем. У Ізраілі вось на момант да вось гэтых падзей, да пачатку вось гэтай вайны, у Ізраілі палітыка была такая мягкая у адносінах да тых народаў, якія жывуць, і да сектара Газа, што потым, пасля пачатку вайны, самі ізраільцяне пачалі вінаваціць сваё кіраўніцтва ў тым, што яно праводзіла такую мягкую палітыку, што яно давала ўсе сродкі, што яно дапамагала медычна, што яно там ледзь не спансавала Хамас. То бок даже у гэтым ізраільцяне пачалі абвінавачваць кіраўніцтва Нетаньяху. І вось у адзін не цудоўны момант зусім, да, просто галаварэзы наскокам заходзяць на тэрыторыю Ізраіля і рэжуць дзяцей. І што ў гэты момант? Чаму ў гэты момант жыхары там сектару Газу, да, егіпцяне там не паднялись і не асудзілі? Я не чуў там асуджэння. Вось гэтая частка, да, кантыненту, яна вагалася. Вось. А вось калі, няўжо чакалі, да, жыхары сектару Газу, под кожным домам там знаходзіцца вельмі вялікая сетка ракет, там сховішчаў для Хамаса і ўсяго астатняга. Неужели частка жыхароў, якая сапраўды улюлюкала і падтрымлівала гэтыя дзеянні ў першыя дні, неужели яна чакала, што Ізраіль у адказ закідае іх кветкамі, падарункамі, тартамі, чым яшчэ павінен быў закідаць Ізраіль? Яны пачалі вайну, і яны атрымалі адказ. Я таксама супраць, каб гіблі мірныя людзі, жанчыны, дзеці і гэтак далей. Но пачалі вайну не ізраільцяне. Вось на момант 4 кастрычніка, калі я не памыляюся, да? Не ізраільцяне пачалі вайну. Таму я адназначна на баку Ізраіля. Што датычыцца, яшчэ крыху дадам, сёння ўжо абмяркоўвалі мы. На сённяшні дзень відавочна фарміруецца ось зла, і я вось не згодны з тым выразам, што там Пескоў ці Пуцін, яны вагаліся, што казаць і чый бок прыняць. Яны ўжо ведалі, які бок яны прымуць. Яны ўжо ведалі, што з іх санкцый усе гэтыя падзеі адбываюцца. У 2022 годзе Пуцін сустракаўся з прадстаўнікамі Ірану, і якія там дамоўленасці, акрамя пагаднення ў пастаўках зброі, былі яшчэ у кулуарах? Ну, напэўна, сёння вынік гэтых дамоўленасцяў вось мы бачым. Таму што сапраўды Пуцін пачынае разжыгаць вайну. Што нас чакае далей? Улічваючы, што Пуцін ідзе на пагадненне з Севернай Карэяй, што Пуцін пашоў на пагадненне з Талібанам, да? Што нас чакае далей? Ці гэта будзе ачаг напряжённасці паміж Паўночнай і Паўднёвай Карэяй, да? Ці гэта будзе яшчэ нейкі віток напряжённасці, дзе яшчэ ўзнікне пажар? Мы не ведаем, але мы сапраўды сёння бачым, што свет падзяліўся сёння, як я кажу, на дэмакратычны і недэмакратычны. І сёння, зразумела, мы бачым, што происходят тыя падзеі, якія адбываліся напярэдадні і Другой сусветнай вайны, і Першай сусветнай вайны. І мы бачым, што калі раней гэта былі анклавы краін нейкіх, што еўрапейскія краіны маглі стаць на бок зла, то сёння мир вось падзяліўся амаль што напапалам. Кітай жа сёння займае ролю такога наглядальніка. На чый бок схінецца, да, чаша вясоў? Аслабне ЗША, не вытрымае, тады Кітай, канешне же, далучыцца да таго, хто будзе мацней. Аслабне Расія, у Китая таксама шмат інтарэсаў на расійскіх землях, і таксама ж ёсць што там узяць. Дзякуй. Ну, наколькі я памятаю, даволі неблага атрымлівалася у палестынцаў на міжнароднай арэне паспрабаваць зрабіць нейкія захады да гэтай атакі. І ўсё, магчыма, і было б добра, калі б вось мірныя былі б дзеянні. І тады б, магчыма, вось наши душы, ну, там думалі б там пра палестынцаў. Але палестынцы напалі, і яны, ну, Не просто напалі, гэта жорсткасць, якая, ну, просто не можа ні з чым параўноўвацца. І таму менавіта адказ такі таксама жорсткі не так глядзіцца, як вам бы, можа, хацелася, таким гэта самае ўжо ну, неверагодным. Не ведаю, мне шкада і тых дзяцей, і тых дзяцей. Я не ведаю, хто больш вінаваты у той сітуацыі, якую вы стварылі там усе. Кто мы? Вы Кто кто, вы? Вы меня ассоциируете ненавидите с Хамас, потому что я против убийства палестинцев? Вы в Не, себе вы вообще? ненавидите людей, вось вы там, ты, другие, не ведаю, вы, ну, по вас бачна, что вы просто, ну, з ненавістю такой кажаце. Ну, так Серьезно? Ну, мне так падаецца. Мне так падаецца. Далі Бог, каб я памыляўся, каб у вас была, ну, сапраўды светлая душа. Далі Бог. Вам кажется, что у меня темная душа, потому что что, я платок ношу? А вы знаете, что до 7 октября 830 детей в возрасте с 12 до 16 лет сидят в тюрьмах в израильских? 830 детей сейчас, в данный момент, и до 7 октября они сидят в израильских тюрьмах. Дети до 16 лет. Ежегодно 700 детей от 12 до 16 лет проходят израильскую пенитенциарную систему. Это аресты, это допросы, это тюрьмы, это пытки. Ну, вы знаете об этом? Вы говорите, напали 7 октября. Да, это ужасно, это отвратительно. Я лично я, как мать, я это осуждаю. Я это не поддерживаю. И последовательно никогда не поддерживала Хамас. Никогда. Но при этом я прекрасно знаю, сколько палестинцев и как палестинцы умирают и на западном берегу, и в секторе Газа. Как один палестинец кинул камень в забор, тут же снесли там половину деревни. Да? Он кинул камень, ему в лоб выстрелили. Понимаете, это, по-вашему, соразмерный ответ? Конечно, очень легко демонизировать народ, когда рассказывать про 90 обезглавленных, там 40, простите, не 90, 40 обезглавленных детей. Это ужасно. Это сразу все, они животные, их нужно убивать. Легко поддержать Бена Шапира, который говорит: «Все палестинцы крысы». Давайте, калі мы зараз прыводзім нейкія абвінавачванні, то карыстацца адным вельмі простым правілам: факты на стол. Калі няма нейкага пацверджання, нейкага пруфа, все, карацей, не трэба, таму што немагчыма. Была рэпліка из публікі, калі ласка, далей. Да, значит, я хотел бы сказать, что однозначно на стороне Израиля. Израиль – жертва этой войны. Террористы Хамас атаковали Израиль 7 октября. Атаковали кого? Гражданских людей. И вы, уважаемая Ольга, сказали, что вы за то, чтобы остановить убийство гражданских палестинцев. А гражданских израильтян вы не хотите остановить убийство? Я только что сказала, что я осуждаю действия Хамас. Только что я это сказала Но своим перед ртом. этим Только вы слышите дважды то, что вы хотите подчеркивали, слышать. Подчеркнули про палестинцев. Это то, что вы хотите слышать. 600 человек, которых убили на фестивале. Далее, у Хамаза, по-моему, кончается все, но не кончаются ракеты. Они продолжают обстреливать Израиль и сейчас. И я однозначно считаю, сейчас я скажу только два предложения кратко, что именно следы нападения Хамаса на Израиль ведут в Москву, в Кремль, к Путину, для того, чтобы отвлечь внимание от Украины. Но я думаю, что Путин просчитался, Израиль разгромит Хамас, наземная операция начнется, террористы будут вышвырнуты, и Израиль, в том числе, я думаю, после этого нападения пересмотрит свою позицию и начнет однозначно поддерживать Украину, а не вилять хвостом туда-сюда, как это было раньше. Спасибо. Паважанае гаспадарства, на гэтым мы мусім цяпер паставіць кропку, аднак працяг гэтай дыскусіі вы пабачыце ў наступнай праграме. Мне здаецца, яшчэ шмат цікавага нашым экспертам засталося сказаць.